Пачуць адказы на хвалюючыя пытанні, па магчымасці вырашыць існуючыя праблемы, спадзяючыся і на адміністрацыйны рэсурс. Адна з галоўных мэт, з якой тэлефануюць на прамую лінію і прыходзяць на такія прыёмы людзі. На гэты раз тэлефонных злучэнняў было 5, на прыём запісалася 7 чалавек. Такі здвоены фармат дыялогу з грамадзянамі памочнік прэзідэнта Анатоль Маркевіч лічыць аптымальным, калі можна пачуць і паспрабаваць разабрацца з існуючымі праблемамі як дыстанцыйна, так і непасрэдна ў прамой размове з чалавекам. Объективность и справедливость здесь основные ключевые понятия в работе с обращениями граждан. Пенсіянерка з Матакал Ганна Жук цяпер жыве ў Італіі. Яна хацела бы застацца жыць у гэтай краіне на пастаянна. Але існуе фармальнасць, дакладнасць дакументаў. У жанчыны дата нараджэння ў пасведчанні аб нараджэнні і пашпарце розныя. Выправіць недакладнасць на справе аказалася вельмі складана. Уже третий суд, мне не хотят исправить в этой справке на 15 августа. Вот получай свидетельство о рождении на 15 июля, и всю жизнь мою перечеркивая, я и работала, и везде, уже я должна с паспортом жить 15 июля. Я не могу жить, я не могу поменять свой день рождения. Анатоль Маркевіч паабяцаў жанчыне вырашыць пытанне на ўзроўні генеральнай пракуратуры. У шматдзетнага бацькі з Тамашоўкі Уладзіміра Бутровіча было пяцёра дзяцей. Старэйшы загінуў. Мужчына лічыць, што расследаванне па справе было праведзена не зусім правільна. Ёсць пытанне да праваахоўнікаў і яшчэ па адным сыне. Много вопросов есть, и мы пытаемся решить вопросы, разобраться с нашими детьми, заминают отписки, вот целые документы, которые мы пишем, отписывают, пишем, отписывают. Сегодня немало звучит проблем, связанных с работой правоохранительных органов. Мы видим, что есть определенные недоработки в таком первом даже приближении. Поэтому, безусловно, более детально в этих проблемах мы будем разбираться и давать принципиальную оценку тем людям, тем должностным лицам, которые, возможно, допустили какие-то пробелы в своей деятельности. Як паказвае практыка такіх прыёмаў, большасць пытанняў і праблем, як адзначыў Анатоль Маркевіч, маглі бы быць вырашаны і на мясцовым узроўні. Я думаю, что да. Думаю, такие вопросы всегда имеют место быть. Почему данные вопросы порой не решаются? В силу разных причин. И я считаю, что свежий взгляд на определенные происходящие события является очень важным. Конечно же, мы понимаем компетентность, безусловную компетентность специалистов, кто работает в исполнительной власти, но где-то какие-то нюансы, наверное, все-таки по отдельным позициям упускаются. Юрый Печур, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».